Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вамі Ганна Панцялеева і Дзмітрый Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме завітаем на ўрачыстае мерапрыемства з нагоды 90-годдзя Саюза пісьменнікаў Беларусі. Акунемся ў святочную атмасферу 23 фестывалю беларускай песні і паэзіі ў Маладзечне. Павіншуем з падвойным юбілеем фатографа Вадзіма Качана. Пазнаёмімся з песеннымі і танцавальнымі традыцыямі Варонежскай вобласці, што прадставілі ў сталіцы ў рамках дзён культуры гэтага рэгіёна. Паслухаем тэмбры сімфанічнага і аркестра беларускіх народных інструментаў на канцэрце ў Беларускай дзяржаўнай філармоніі. І разгледзім работы, выкананыя як у традыцыйных, так і ў эксперыментальных тэкстыльных матэрыялах і тэхніках на фестывалі «Тэкстыльны букет». Саюзу пісьменнікаў Беларусі 90. Яго гісторыя пачалася ў далёкім 1934 годзе, і тады ён называўся Саюз пісьменнікаў БССР. Сярод заснавальнікаў творчай арганізацыі былі яркія майстры слова: Якуб Колас, Янка Купала, Міхась Чарот і Кузьма Чорны. Сучасная назва з 2005 года. Ініцыятарам новага пісьменніцкага аб'яднання выступіў народны пісьменнік Беларусі Мікалай Чаргінец, які ўзначальваў саюз да 2022 года. Зараз ён ганаровы старшыня, а кіраўніком ведомства выступае Алесь Карлюкевіч. Пад яго крылом больш за 700 празаікаў, паэтаў, драматургаў, крытыкаў і іншых літаратурных дзеячаў. З нагоды 90-годдзя беларускай пісьменніцкай арганізацыі на гэтым тыдні адбылося пашыранае паседжанне прэзідыума Саюза пісьменнікаў Беларусі. Далучыўся да сустрэчы з творчым калектывам намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Уладзімір Пярцоў і прадстаўнікі Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь. Уладзімір Барысавіч Пярцоў уручыў віншаванне кіраўніка дзяржавы нашаму творчаму аб'яднанню, грамадскаму аб'яднанню «Саюз пісьменнікаў Беларусі» у сувязі з 90-годдзям з дня заснавання Саюза савецкіх пісьменнікаў БССР. Это даўнія часы, 34 год, чэрвень, з 8 по 14 праводзіўся першы з'езд, пасля быў з'езд Саюза савецкіх пісьменнікаў СССР, дзе ўдзельнічала вялікая дэлегацыя з Беларусі. Вялікая сустрэча сяброў Саюза пісьменнікаў Беларусі адбылася на гэтым культурным тыдні і ў Маладзечне. Там прайшоў 23 нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі. Безумоўна, цэнтральнай падзеяй фестывалю быў нацыянальны конкурс маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні. Імя ўладальніка прыза, імя Уладзіміра Мулявіна, вырашылася ў прамым эфіры на тэлеканале «Беларусь 3». Трэба адзначыць, што сёлета форум пашырыў фармат. Замест традыцыйных 2 дзён мерапрыемствы ладзіліся цягам 5. Адпаведна, павялічылася і колькасць пляцовак, што прымалі фестывальныя актыўнасці. Наша здымачная група сачыла за ўсімі падзеямі фэста. Прапануем узгадаць яскравыя моманты святочнага Маладзечна вачыма карэспандэнта Алеся Мойскага. Ганчарныя вырабы дапамогуць стварыць майстры з Гарадной. Драўляныя лыжкі з Бярэзінскага раёна, а вось у Любанскім робяць вось такія лапці. З дапамогай іх мы з вамі зможам прайсціся па ўсіх падзеях фестывалю. Горад майстроў традыцыйна разгарнуўся яшчэ да ўрачыстага адкрыцця фестывалю, а выставы, творчыя сустрэчы, тэатральныя пастаноўкі і пленэры распачаліся яшчэ раней. І гэта адна з новых ідэй форуму. Фестываль ужо доўжыцца з 11 чэрвеня, і мы бачым, колькі пляцовак вось тут працуе. Тут працуе і адпачывае уся наша краіна, усе рэгіёны, якія з задавальненнем прыехалі і паказваюць свае традыцыі, свае напрацоўкі. І мы ганарымся тым, што мы разам. У межах фестывалю міністр сустрэўся з маладымі спецыялістамі ў сферы культуры, каб абмеркаваць новыя стартапы. Моладзі выпаў гонар выканаць і мелодыі сэрца падчас урачыстага адкрыцця фестывалю на адной сцэне з народнымі і заслужанымі артыстамі Рэспублікі Беларусь, многім з якіх Маладзечна дало дарогу ў творчае жыццё. Мы с радостью и любовью, наверное, будем видеть тех победителей, тех участников прошлых лет в Молодечно, которые уже стали на такой серьезный путь профессиональной деятельности в сфере искусства нашей страны. Многія артысты пад акампанемент Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра імя Фінберга звярнуліся да кампазіцый юбіляраў гэтага года, такіх як спявак Віктар Вуячыч, паэт Адам Русак ці кампазітар Уладзімір Буднік. Не кружите головы, Каждый творческий коллектив может гордиться какой-то песней. Естественно, первая песня – это наша «Пах Чабаровы». И второй своей любимой песней мы считаем как раз-таки вот эту песню «Крынишенька», которую мы сегодня исполняли на музыку Эдуарда Зарецкого и слова Адама Русака. Аркестр Міхаіла Фінберга па традыцыі выступіў з канцэртам і ў дзіцячай школе мастацтваў, дзе выканаў мелодыі народаў свету ў інтэрпрэтацыі беларускіх кампазітараў 20 стагоддзя Юрыя Семенякі, Яўгена Глебава, Юрыя Бельзацкага. Алексей Туренков, на мой взгляд, заслуженный деятель БССР. В его творчестве он обращался и к венгерским, испанским, еврейским, цыганским, молдавским темам, белорусским, русским. Поэтому он, наверное, самый больше такой человек, который уделил этому внимание. У Маладзечанскім палацы культуры адкрылася часовая экспазіцыя «Творцы» да 85-годдзя фатографа Юрыя Іванова. У яго здымках адлюстравана цэлая эпоха. Паглыбіцца ў яе прыйшлі калегі і сябры-творцы: Вячаслаў Нікіфараў, Фёдар Баравой, Юрый Ялхоў. На выставе прадстаўлены выявы класікаў беларускай літаратуры. На адным са здымкаў народны Іван Шамякін нешта шэпча другому народнаму, Максіму Танку. Можна ўбачыць партрэты кампазітараў і музыкантаў, з якімі звязана гісторыя фестывалю. Это люди, с которыми меня столкнула моя профессия. Я работал сначала в газете «Знамя юности», потом меня пригласил редактор в газету «Советская Белоруссия», а с 1965 года я работаю в агентстве печати «Новости». Вот это пути, это мои пути с 1962 года до нынешнего времени. Маладзечанская цэнтральная раённая бібліятэка імя Максіма Багдановіча падрыхтавала да форуму выставу карцін з краявідамі вёсак раёна: Гарадзілава, Лебедзева і Хімоўшына, дзе на бровары працаваў яшчэ малады Янка Купала. Іх выявілі сучасныя маладзечанскія мастакі. Але, наведаўшы бібліятэку, можна было ўбачыць не толькі работы, але і завітаць на творчыя сустрэчы з пісьменнікамі і бардамі. Кіраваў імпрэзай публіцыст, краязнавец Міхась Казлоўскі. Михась Михасич Казлоўскі, калі свой «Куфэрак Віленшчыны» выдаваў часопіс, вось яму патрэбна было напісаць, каб хто-нибудь напісаў пра хутары. І ён звярнуўся да мяне: «Напішы пра хутары». Я сказала: «Што ты, Михась, як я магу напісаць?» Я была зусім малая, дашкольным узросце, я нічого не памятаю. Падчас свята навучэнцы і настаўнікі дзіцячай мастацкай школы «Маладзечна» зладзілі пленэр. Можна было паназіраць за працэсам навучання і адпачынку за любімай справай адначасова. Выяўлялі славутыя месцы роднага горада. Мы начинаем наш учебный год и заканчиваем с пленэра. Вот. Наш пленэр уже закончился, но в рамках фестиваля, такого большого праздника, мы вновь с ребятами вышли, чтобы поработать, творчески себя проявить. У нас представлена и выставка работы, уже законченная, как образец, пример. Тым часам прафесійнае журы абірала пераможцу нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў эстраднай песні. І калі ў другім туры кампазіцыі канкурсанты выконвалі пад мінус, то ў трэцім у іх была магчымасць выступіць у суправаджэнні аркестра імя Міхаіла Фінберга. Журы назвала лаўрэатаў прэмій і ўладальніка гран-пры ў эфіры тэлеканала «Беларусь-3» падчас прамой трансляцыі, якую ладзіла творчая каманда Белтэлерадыёкампаніі. Мне с чем сравнивать. Я был в жюри самого первого конкурса «Молодечно 93». И, конечно же, всегда обращаешься к этому опыту. И хочу сказать, вот сегодняшний тур меня порадовал своим высоким уровнем. Я вижу, что действительно были проведены очень тщательные отборы в областях. И действительно состоялся очень яркий, хороший концерт. Канцэрты ж творчых калектываў Маладзечна і Міншчыны ў цэлым ладзіліся на ўсіх пляцоўках горада, ажно да завяршэння форуму, дзе гледачы спачатку паразмаўлялі з артыстамі разам пра каханне, а пасля падзяліліся феерверкам эмоцый і апладысментамі. Гэтага запалу ім хопіць да наступнага 24 фестывалю. Безумоўна, Маладзечна на гэтым тыдні быў самым музычным горадам Беларусі. Форум завяршыўся яркай феерыяй і трыумфам лаўрэатаў. Іх імёны ўвайшлі ў гісторыю свята. Пазнаёміліся з сёлетнім пераможцам нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні і мы. Пра сакрэт поспеху і планы на будучыню новай эстраднай зоркі у наступнай размове. Вероника, мы поздравляем тебя с победой. Знаешь, что для финала ты взяла совершенно другую песню, не ту, с которой прошла. Твоя стратегия по смене песни помогла? На самом деле эту песню исполняли сегодня в третьем туре, и мне кажется, что выбор песни «Поле горких полынов» подошла мне эмоционально и помогла мне вырасти духовно. Кніжкі, паплачце над полем горкіх палыноў, часцей жывым напамінайце пра смутак брацкіх курганоў. Вы представляете Минскую область. Расскажите, пожалуйста, про свой творческий путь, про своего педагога. Я вообще из Гомельской области, из города Калинковичи. Я 7 лет училась в музыкальной школе по классу баяна, и вместе с этим я посещала уроки вокала. Мой первый педагог по вокалу, Нови Галина Степановна, она сегодня наблюдала за мной и очень поддерживала, писала мне смс. Я ей очень благодарна. Это тот человек, который привил мне любовь к музыке и который поддерживал меня всегда, даже при поступлении в колледж. И практически после каждого выступления я всегда звоню Елене Валерьевне Кривицкой, это мой педагог по вокалу в колледже, и потом звоню Галине Степановне, чтобы поделиться своими впечатлениями. Кто помог вам определиться с репертуаром? Песню мне помогла выбрать мой педагог по вокалу, Елена Валерьевна Кривицкая. Мы как-то с ней сошлись в том, что песня подходит мне и по диапазону, по эмоциональному наполнению. И я думаю, что все у нас с ней получилось. Есть ли у вас ритуал перед выходом на сцену? Наверное, побыть одной, просто постараться абстрагироваться от обстановки за сценой, потому что все участники, кто-то повторяет слова, кто-то пытается привести себя в порядок, и тебе нужно как-то абстрагироваться от этого и настроиться на произведение, которое ты будешь исполнять, войти в характер, в настроение и, самое главное, донести слушателю то, что ты хочешь ему сказать своей песней. Насколько волнительно было выступать на сцене с ведущим концертным оркестром Беларуси? Перед каждым выходом, что во втором, что в третьем туре, очень переживаешь, пытаешься как-то себя успокоить, руки потеют. Ну, ты выдыхаешь, берешь микрофон, выходишь на сцену. Что помогло тебе победить в этот раз? Наверное, мне помогло победить в этот раз то, что я уже участвовала в конкурсе. И пусть у меня не было места, но я горжусь своим выступлением в прошлом году. И я шла не за победой, а за хорошим выступлением. На кого ориентируетесь в творчестве? И есть ли у вас кумир? Да. Мой любимый певец — это Джордж Майкл. Я посмотрела все его живые выступления, послушала концерт в записи от начала до конца, и это настолько эмоциональный, харизматичный человек, умный музыкант, которого хочется слушать, за которым хочется наблюдать, и, наверное, я стремлюсь вот к этому уровню. Дальше. К каким вершинам стремитесь? Честно, пока еще не могу сказать конкретно. Столько эмоций в данный момент испытываю, что не хочется заглядывать в будущее так далеко. Что могу сказать? Приходите на госэкзамен ко мне в колледж. Будут выступать девочки, которые заняли первое и третье место, Даниил Савеня. И мне кажется, это будет очень классный госэкзамен. Такая красивая, яркая точка в нашем обучении. Класічныя творы Чайкоўскага, Брамса, Хачатурана, а таксама мелодыі з любімых кінастужак. На гэтым культурным тыдні на вялікай сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі адначасова апанавалі тэмбры сімфанічнага і аркестра беларускіх народных інструментаў. Творчы эксперымент пад назвай «Шоу аркестраў» з удзелам Нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра імя Жыновіча і сімфанічнага аркестра Белтэлерадыёкампаніі прайшоў пад кіраўніцтвам Аляксандра Высоцкага. Публіцы прапанавалі як мелодыі, што выконваюцца сольна па чарзе, так і кампазіцыі, што адзін калектыў пачынае, а другі працягвае. Былі і сачыненні, што прадстаўлялі аркестры адначасова. По концепции концерта первое отделение — это мир танца. Два оркестра играют разную музыку известных мировых композиторов в жанре танцевальной музыки. Это и Шостакович, и Хачатурян, Чайковский, Брамс. Мінск і Варонеж падзяляюць больш за 1250 кіламетраў, але для творчых сувязей не існуе адлегласцей. На бягучым тыдні ў нашай краіне прайшлі Дні культуры Варонежскай вобласці. Цягам 2 дзён публіцы былі прадстаўлены лепшыя ўзоры культурнай спадчыны рэгіёну ў Вялікім тэатры Беларусі і Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Пазнаёмілася з песеннымі і танцавальнымі традыцыямі сталіцы Чарназем'я і наша карэспандэнт Марыя Брэхон. Творчыя калектывы Варонежскай вобласці аб'ядналіся на сцэне Белдзяржфілармоніі, каб пазнаёміць мінчан са сваёй самабытнай культурай. Завітаем на канцэрт. На музычным вечары пад назвай «Апета песней слаўнай» прагучалі творы вядомых варонежскіх паэтаў і кампазітараў. У нас плотное культурное взаимодействие именно Воронежской области с Республикой Беларусь. И сегодня у нас состоялся большой круглый стол при поддержке Министерства культуры Республики Беларусь. Мы поговорили с нашими ведущими учреждениями. Здесь представлены ведущие учреждения Воронежской области. Со стороны Республики Беларусь также были представлены знаковые учреждения. И для нас важно именно то, что взаимодействие у нас всегда было, есть и будет. На сцэне выступіў Варонежскі акадэмічны сімфанічны аркестр, адзін з найстарэйшых сімфанічных складаў Расіі, створаны ў 1925 годзе. Калектыў дае больш за 70 канцэртаў у год, выконваючы розныя праграмы з айчыннымі і замежнымі артыстамі. З 1972 года галоўным дырыжорам аркестра з'яўляецца народны артыст Расіі Уладзімір Вярбіцкі. Кроме народных песен, которые вы слышали, прозвучали еще произведения замечательных двух авторов, которые, интересно, что они оба воронежцы, но уехали в Москву и там продолжали свое творчество. Это Беляев и Овчинников. Я думаю, что фамилия Овчинникова знакома слушателям, потому что он написал очень много музыки для фильмов. И для таких шедевров, в частности, как «Война и мир» и «Андрей Рублев». Парадаваў творчымі нумарамі ансамбль народнай песні і танца «Варонежскія дзяўчаты». Аснову рэпертуару калектыву складае фальклор цэнтральнага Чарназем'я, а таксама папулярныя рускія народныя і аўтарскія кампазіцыі. За сваю багатую гісторыю калектыў пабываў на гастролях у 40 краінах свету. Мы, конечно, очень-очень рады, что мы вот приехали на вашу прекрасную белорусскую землю. Я очень давно работаю в коллективе со дня основания, поэтому с Белоруссией связаны мои самые добрые, теплые воспоминания. Вот в советское время мы очень часто общались здесь. Приезжали к вам на белорусскую музыкальную осень. И с коллективами мы вашими много, со многими дружны. У межах Дзён культуры гэтага рэгіёна на сцэне Вялікага тэатра Беларусі разгарнуўся балетны спектакль «Руслан і Людміла» Варонежскага дзяржаўнага тэатра оперы і балета. Пастаноўка створана паводле паэмы Аляксандра Пушкіна і оперы Міхаіла Глінкі. Мне особенно приятно, учитывать, что в этом году юбилейные годы для великого композитора Михаила Ивановича Глинки и для Александра Сергеевича Пушкина, поэтому в этом году этот спектакль пользуется невероятным спросом как у зрителей, так и у тех людей, которые проводят фестивали. Поэтому именно этим был обусловлен выбор тем, чтобы привести на сцену Большого театра Республики Беларусь наш спектакль «Балет Руслана и Людмила». Масавыя сцэны ў спектаклі чаргуюцца з сольнымі эпізодамі, дуэты з ансамблямі. Тут злучаны розныя пластычныя стыхіі, строгі акадэмізм класічнага танца і фантазія рускіх народных скокаў. Партыю Людмілы выканала артыстка Лізавета Карнеева, а ў ролі Руслана Іван Нягробаў. Образ Руслана – это образ русского молодца, русского богатыря из сказок Александра Сергеевича Пушкина. То, что мне близко танцевать, это какие-то романтические персонажи типа Ромео и Джульетта. И вжиться в эту роль мне было очень сложно, хотя вроде бы, кажется, русская литература, русский персонаж, да, русский молодец. Но каждый шаг по сцене должен быть очень тяжелый, каждый жест должен быть очень гармоничный, тоже тяжесть передавать всего бытия, которое происходит на сцене. И мне это очень сложно давалось до одного момента, пока я не заболел. Вот, и я танцевал спектакль больной с температурой 38,5. Вот, танцевал. После этого ко мне подошел педагог мой и говорит, что этот спектакль у тебя был самый лучший. Асабліва варта адзначыць сцэнічнае афармленне спектакля ад мастака-пастаноўшчыка Марыны Сакаловай. Ствараючы касцюмы і дэкарацыі, яна чэрпала натхненне з розных формаў рускай народнай творчасці. Такім чынам, у межах Дзён культуры Варонежскай вобласці беларусы змаглі пазнаёміцца з творчай спадчынай Чарназем'я, паслухаць нацыянальныя спевы і пабачыць майстэрства артыстаў балета. Мінскія яго вулачкі не раз траплялі ў поле зроку аб'ектыва Вадзіма Качана. У гэтым годзе фатограф святкуе падвойны юбілей, уласнае 65-годдзе і 45 гадоў у прафесіі. Дыяпазон яго работ вельмі шырокі і ўключае партрэт, нацюрморт, пейзаж, канцэптуальную, інтэр'ерную і бытавую фатаграфіі. Да юбілею мастака ў сталіцы адкрылася адразу дзве выставы. У Нацыянальным мастацкім музеі «Малюнкі часу і святла. Метамарфозы фатаграфіі», а ў мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага «Ад стужкі да лічбы. Рэтраспектыва». Пра жанр фатаграфіі, у якім аўтар адчувае сябе найбольш арганічна, эксклюзіўныя здымкі, што захоўваюць ужо забытыя куткі Беларусі, а таксама творчыя эксперыменты, даведалася наша калега Таццяна Жданова. Вадим Аркадьевич, здравствуйте. А с каких снимков ведете свой отсчет начала фотографии? В 79-м я в творческую фотографию пришел, а, в общем-то, первые снимки сделал в 70-м году в Бресте. У нас был квартирант Александр Краснов, он обучил меня фотографии школьником. Мне сколько было? 10-11 лет. И я вот тогда вот сделал первые вообще, в принципе, снимки. Это была документальная фотография. А творческая как раз 79-й год, озеро Нарочь, на «Зенит» друга, в общем-то, снимал. И, не зная, что фотография может быть видом искусства, создал жанровые стрит-фотографии, гуманистические, как сейчас, и портрет очень неплохой получился, групповой. Его часто печатали в прессе. Вообще, когда меня вот спрашивают, какая любимая работа, нелюбимая, для меня мои фотографии, они, ну, где-то все родные, близкие, да? Только сделанные в разное время, разными технологиями, разной техникой. Я их люблю. Вы любили рисовать, пишете талантливые рассказы, но все-таки выбрали фотографию. Чем она привлекательнее для вас других видов искусства? Я вообще родился в деревне Залядыне, еще электричества не было. Я вот всегда думал, откуда мальчишка, который целое лето бегал босиком, даже среди гадюк там в лесу, откуда же желание творить? Я помню тени, мы сидим за лампой керосиновой, света не было еще, вот, потрескивают там стены, и вдруг собачка появляется на стене, там, и мы всей семьей начинаем какие-то фигуры строить. Вот. Или рассказы. Болота кругом были. Наверное, вот с того детства, с тех рассказов и заложились какие-то основы творчества. Вот такая тяга она была. И я совершенно случайно попадаю на фотовыставку «Фотографика». Я увидел, что фотография – это тоже рассказ. Это тоже послание, да, то есть и то, что хотел сказать автор, я видел, а во многих работах оно многоплановое, и хочется рассматривать каждый раз что-то новое, это меня поразило. И, в общем-то, я там как раз и заболел вот этой бациллой фотографии, она неизлечимая. А есть ли мастера, которых вы считаете своими учителями? Во-первых, первый учитель – это Александр Краснов, который основам научил. Дальше фотоклуб «Вечерний Минск» при одноименной редакции. В общем-то, мы все там друг у друга учились, но у нас был председатель Когутенко. И, ну, в общем-то, искусству нельзя научить. Вот, но можно создать такую атмосферу, когда хочется творить. Мы встречались по четвергам в 6:30 или в 6, а расставались уже далеко за полночь. Мы уходили с редакции, бродили по городу, провожали друг друга. И вот эти вот разговоры вокруг о предназначении фотографии, о всем, вот, они, конечно, затягивали, да, то есть они, ну, очень хотелось творить. Конечно, мы все были романтиками тогда, то есть и нам казалось, что фотография может изменить мир. Фотография не может изменить мир, к сожалению, но сохранить вот эту память, да, то, что есть, она может сделать людей ближе, Причем разных. Я вот по себе сужу. Я много снимал в 80-е годы. У меня остался архив, где-то 13 тысяч негативов. В Минске здесь в основном, ну, в Беларуси все снимал, чуть-чуть в России. И что это для нас, для внутреннего пользования. И потом в социальных сетях как-то зашел в какую-то группу, очень многочисленную, и там все на английском объясняются. И я стал выкладывать эти фотографии и подписывал «Сделано в СССР». А там жизнь простого человека. Стали писать отзывы, и вдруг американец написал: «Это и моя жизнь, и я себя там увидел». То есть фотография, она сближает. А без чего не бывает истинного фотографа? Он должен любить. Любить людей. Да, то есть это прежде всего. Ведь отношение даже к конкретному человеку всегда видно на снимке. Я никогда не снимал трэш, грязь. Я всегда представлял, вот, допустим, меня кто-нибудь так бы снял бы, как было бы, да. А что такое хорошая фотография? Когда она вызывает мысли, чувства, и она должна быть актуальна. Да, то есть, если не актуальная, она уже немножечко историческая, как бы получается. Мне кажется так. А как учите фотографии молодежь? Прежде всего, я стараюсь, чтобы они любили это дело, да, и сам процесс, и то, что выходит, находили себя, свой почерк, высказывались. Ведь любая фотография – это прежде всего высказывание. А гениальная фотография – это послание. Я им показываю прежде всего хорошее, изучая прошлое, изучая лучшее, пытаясь понять, можно что-то создать новое. А когда больше позволяли себе экспериментов? В период пленочной или цифровой фотографии? Мне же было тогда, когда пленочная фотография от 21 до 31 года, да, совсем юноша. И потом бросил фотографию. И то, что я должен был сделать фотографии, я сделал как раз, наверное, в пленочный период. Сейчас цифра, да, она возможностей больше дает, и мне очень нравится цифра. Но я опять вернулся в пленку, но только уже в архивную, свой архив хочу вот сохранить в большей степени, потому что там все-таки история. Так уже сложилось, что мастера, они в большей степени в то время снимали деревню, да, жизнь деревенскую. А мне нравился город. Я ведь все время ощущал себя деревенским мальчишкой. Мне фотоаппарат помогал осваивать город, людей, понять их как-то ближе. Вообще фотография у меня разделена на два разных группы, да, то есть это документальная фотография, это одно. И второе – это монтажные работы, поиски мои. И я иногда вот эти монтажные работы думаю, а фотография ли это? Да? То есть не случайно вот эта выставка метаморфозы фотографий, то есть превращение фотографий. То есть она может быть на стыке разных уже искусств, потому что здесь есть элементы и свойственные живописи, краски применяются, и есть то, что стопроцентная фотография, это документальная фотография. Тут цифра еще мне очень много помогла, когда я вернулся в фотографию в 2003 году и начал готовить книгу «Фотографии прошлых лет». Я тоже немножечко с архивом своим работал, погрузился и как раз вспомнил, что мне хотелось тогда сделать именно в коллажах. И компьютер это предоставил, и я, в общем-то, это сделал. А какие ваши эксклюзивные снимки хранят уже забытый Минск или другие места Беларуси? У меня много таких фотографий. И у меня была такая серия. Снимал Минск в 80-е годы. Ну, я учился на пейзажах, когда родным и близким уже поднадоел фотограф домашний. И хорошая коллекция собралась. И уже в наше время я решил сопоставить вот те же места, 80-е и нынешние. Тогда я снимал на самые популярные камеры «Зенит» и «Фэт», а сейчас я взял телефон и, в общем-то, снимал те же места и соединил их. И была выставка в Национальной библиотеке, я сделал еще единичные экземпляры альбомов, передал в библиотеке. Вот как раз они сравнивали одно с другим. Уметь читать фотографию тоже нужно учиться? Обязательно. Гениальные фотографы 20-го столетия, они говорили, тот же Картье-Брессон, что человек будущего, а мы уже люди будущего, будет считаться тогда грамотным, когда он будет уметь читать фотографию. Читать фотографию – это на самом деле большое искусство. Сейчас, благодаря социальным сетям, фотография стала выполнять чуть-чуть не свойственную ей функцию, но тоже это тут должны философы разобраться. Сегодня же, можно сказать, каждый человек может фотографировать и фотографирует. И каждый человек пишет. Но мы не называем каждого человека, который пишет, писателем, поэтом. Точно так же и фотографии. Только у фотографа там с большой буквы появляются уже другие образы в, казалось бы, привычной фотографии. Вы в цифровой фотографии с 2003 года, а переход с пленки на цифру для фотографа всегда болезненный? После ухода из пленки я начал видеть в этом благо. Даже мало того, что у меня еще фотоаппарата не было, я сканером пользовался вместо фотоаппарата. Сканировал на открытки лицевую и обратную сторону, монтировал их на компьютере и соединял две жизни как бы в одной фотографии, да, в одной открытке. Почтовых открыток дореволюционный я брал, фасад и сзади. Фасад – это когда была снята эта фотография, открытка, а сзади – это история до наших дней в виде штампов, подписей. Я всегда говорю, что очень важен поиск. Неважно, чем вы делаете, да, то есть можно сканером, можно видите, фотоаппаратом. Натхніцца мастацкімі творамі маладых мастакоў прапанавалі на гэтым культурным тыдні ў мастацкай галерэі «Універсітэт культуры». Там адкрылася выстава «Творчы шлях 45 гадоў дзіцячай мастацкай школе горада Віцебска». Дадзены праект – яркае адлюстраванне творчай спадчыны і дасягненняў навучэнцаў за доўгія гады існавання навучальнай установы. Заснаваная ў 1979 годзе, яна з'яўляецца пераемніцай вядомай віцебскай мастацкай школы і ў свой час стала першай у рэспубліцы, дзе адкрылі аддзяленні дызайну і скульптуры. Акрамя акадэмічнай базавай праграмы, там вывучаюць дэкаратыўны жывапіс, стылізацыю і монакампазіцыю. Многія выпускнікі школы станавіліся лаўрэатамі міжнародных конкурсаў, а цяпер іх творы можна ўбачыць і ў Мінску. Школа славится своими маститыми, знаменитыми педагогами. И, конечно же, представить труд учащихся и учителей – это очень важно. Поэтому экспозиция формировалась на протяжении, ну, наверное, нескольких месяцев. Тэкстыль як каханне. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў праходзіць шосты міжнародны фестываль «Тэкстыльны букет». Больш за 100 мастакоў з розных рэгіёнаў Беларусі і Расіі прадставілі ўвазе гледачоў работы, выкананыя як у традыцыйных, так і ў эксперыментальных тэкстыльных матэрыялах і тэхніках. У полі зроку аўтараў гістарычныя і сакральныя тэмы, глобальныя праблемы сучаснага свету. У экспазіцыі ткацтва, шыццё, вязанне, макрамэ і габелен. За гады існавання сваё ткацкае майстэрства прадэманстравалі аўтары з самых розных краін. Ніткі традыцыі працягнуліся амаль праз увесь свет, ад Канады да Індыі. Сёлета ў тэкстыльным букеце ўвазе гледачоў упершыню прадстаўлена творчасць Рэспублікі Карэліі. Так, асаблівасці гэтага рэгіёну ў сваіх работах адлюстравала вядучы спецыяліст музея-запаведніка Кіжы Марына Гусева. На фестываль яна прывезла два этнічныя касцюмы. Адзін аўтэнтычны строй, выкананы згодна з арыгінальнымі тэхнікамі. Другі ж аўтарскі вобраз, натхнёны вышыўкай карэлаў. В прошлом году мы заканчивали фестиваль такой дискуссионной площадкой, где все участники обсуждали, а как развиваться фестивалю дальше, что продолжить, может, от чего-то нужно отказаться. И великолепная художница по текстилю, представитель Российского государственного университета Анна Голубева, она сказала замечательную фразу. Вы знаете, фестиваль должен жить именно в том виде, в котором он есть, потому что все, кто здесь собирается, для них текстиль – это уже не хобби, не развлечение, это даже не работа, это любовь. Да культурнай спадчыны звярнуліся і беларускія аўтары. Напрыклад, да экспазіцыі студэнты Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў падрыхтавалі некалькі праектаў. Адзін з іх – маляванкі. Юныя майстры ў сваіх кампазіцыях пераасэнсавалі унікальны жанр. У выніку навучэнцы прадставілі па дзве работы. Адна была своеасаблівай рэпрадукцыяй ужо існуючых дываноў, другая ж Цалкам арыгінальная кампазіцыя з аўтарскім сюжэтам. Асучасніла народную творчасць і Наталля Смаляк, што распрацавала ручнікі па матывах арыгінальнага ткацкага стылю Падняпроўя. У залах выстаўляюцца палотны з серыі «Шляхі дарогі», што знітоўваюцца з чалавечым лёсам. Звездный путь – это стремление человека всегда к непознанному, к новому, а то, что все время человек что-то ищет, хочет что-то новое узнать, как устроен мир, что устроено. А второй ручник «Солнечный путь» – это наоборот, когда человек ищет внутри себя гармонию, свет, теплоту, вот, то есть стремление к гармонии, потому что у нас жизнь такая очень сейчас динамичная. Звязалі разам філасофскія думкі і прыродныя элементы ў розных ткацкіх формах і іншыя майстры. Так, адлюстраванне пяці стыхій можна ўбачыць у выглядзе калекцыі тэматычных касцюмаў з лёну. У іх аздабленні выкарыстана тэхніка фрык-пэч, што набліжае тэкстыльныя матэрыялы да жывапісных. Незвычайны падыход прадэманстраваны ў серыі дэкаратыўных пано «Манахром». Вылучаецца тут не толькі каларыстычнае рашэнне, але і мастацкія матэрыялы, сярод якіх, акрамя бавоўны, метал, шкло і дрэва. Цікавым тэкстыльным складам адрозніваецца і кампазіцыя пад назвай «Скарбы бабулінага куфэрка». Тут аўтар праз вырабы сваёй сям'і змагла аб'яднаць амаль 5 пакаленняў. Новы погляд на лапікавае шыццё прадэманстравала і Лідзія Святкіна. Две работы представляю. Они выполнены техника барджелла. Это уникальная техника, позволяющая создать великолепные вещи, красивые. Суть ее в том, что выбираем ткани двух или там, одного-двух оттенков, двух цветов разных оттенков, от светлого к темному. Сшиваем, разрезаем их на полоски определенных размеров, сшиваем в модуле, а дальше уже начинаем работать. Асобны праект прысвечаны Леаніду Шчамялёву. Праз класічныя габелены і арнаментальныя кампазіцыі аўтары паразважалі над жывапіснай спадчынай народнага мастака Беларусі. Асобную ўвагу надалі яго пазнавальнаму блакітнаму колеру. Яму свае габелены прысвяціла адна са студэнтак Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў. Натхняліся мастакі па тэкстылі і міфалагічнымі творамі. Напрыклад, сюжэтную аснову сваіх інсталяцый з джуту Алена Сенкевіч спляла са скандынаўскіх міфаў. Яна ўвасобіла норнаў з кнігі «Малодшая Эда». Они собственными руками плетут все. Судьбы богов, судьбы людей. Решают, кому как жить, кому в какую сторону жить, а кому, собственно говоря, и не жить. Вот. Из них есть, ну, они есть олицетворение, так если совсем по-простому, настоящее, прошлое и будущее. Вот. Ну и с этим все связано. Сярод нітак на некаторых тэкстыльных пано можна знайсці ўрыўкі літаратурных твораў, увасобленыя рознымі прыёмамі. Радкі тэкстаў адлюстраваны і літаральна, як у пано, прысвечанаму Шэкспіру, так і праз вышытыя ілюстрацыі да пэўных кніг. Зашыфраваць майстры ў сваіх кампазіцыях паспрабавалі і сваю асабістую гісторыю. Такі праект стварыла Кацярына Жучэнка. У інсталяцыі «Вузельчыкі на памяць» яна пры дапамозе хуткіх эцюдаў і метафарычнай формы даследуе ўспрыманне жыцця. Идея моего произведения, как ни странно, началась с фотографии в моем телефоне. Потому что когда у меня закончилась память, я начала их чистить и поняла, что у меня есть какие-то очень странные фотографии, которые вообще непонятно для чего сделаны. Сцены, которые для меня в этот момент ничего не значат. Я их удалила, но потом они у меня опять появились. И тогда я стала наблюдать, зачем вообще я их делаю, эти фотографии. И оказалось, что эти фотографии являются таким моментальным осознанием. У выставе прадстаўлены і работы ўдзельніц квілт-клуба «Валошкі», аднаго з першых ініцыятараў фестывалю «Тэкстыльны букет». Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі выставамі, канцэртамі і фестывалямі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.